На чарговай лекцыі, адкрытай лекцыі серыі «Галоўнае пытанне». Я бачу шмат людзей, якія хадзілі амаль на ўсе, і думаю, што, ну, вось, можа, да канца года будзе складацца такі проста уражанне пра тое, што мы ахапілі ўсе тэмы, і мне падаецца, што сёння гэта не толькі... А, што я зрабіла? Не толькі... Ну, зараз. Ну, не стра... Ну, а, да. Не толькі цікавая тэма, якая, ну, канешне, адразу, ну так, выклікае цікавасць. Там, па-першае, шмат словаў, разабрацца, хто што, там, Каліноўскі, кіно, міфы і так далей, вельмі шмат. Вось, з другого боку, мне падаецца, она вельмі важная, асабліва зараз, гэта вось гэта пытанне міфалагізацыі. Міфа, гісторыі, і, ну, вось, на яго немагчыма адказаць адназначна, на тое, што, ну, як бы, ці трэба нам гістарычныя міфы, бо яны там робяць сваю функцыю, ці не трэба, і нам трэба навука, і гэтак далей. Мне падаецца, што вось гэты, я так разумею, спадар Алег будзе распавядаць пра механізм міфалагізацыі. Думаю, што гэта сапраўды вельмі важна разумець, як гэта адбываецца, навошта гэта адбываецца, ну і ўвогуле, што мы можам атрымаць напрыканцы. Я так разумею, Юля ўжо сказала, што тут у нас яшчэ ёсць, скарыстаюся магчымасцю сказаць, што мы яшчэ ажыццяўляем набор на курсы і на школы, новая праграма, школу магістраў гульні, адну са школаў вядзе сённяшні паважаны лектар, так што можна слухаць і думаць пра тое, ці варта разам з ім пусціцца ў гэтую авантуру школы магістраў гульні, школы ВКЛ, Беларусі спадчыны. Калі ласка, Олег. А, дзякую. Напрацавала ўсё? Да, все уже со мною. Шаноўныя сябры, добры дзень і добры вечар. Дзякуй вам, што ў гэты дэпрэсіўны шэры вечар вы набраліся мужнасці даехаць на гэтых корках па нашай вуліцы, якая вядзе да нашай сустрэчы. Я хацеў бы сёння паразмаўляць з вамі, ну, сапраўды, пра шмат слойную праблему, пра нацыянальны канон, пра наш горад, само сабой, ну і пра наше стаўленне да гісторыі. Ведаеце, непасрэдным штуршком, ну, вот этого тэкста, які ў мяне нарадзіўся, быў адзін момант эмацыйны для мяне. Не ведаю, наколькі ён захопіць вас па ўзроўню эмацыйнасці. Гэта ўжо было некалькі год таму, 2013. В принципе, не так даўно. Тады адбываўся чарговы лістапад, кінафест у Менску. І з Дзяржфільмафонда Расійскай Федэрацыі прывезлі першыя беларускія стужкі. Ну, зразумела, яны немыя. Лічбавыя копіі былі вядомыя. І яны не ёсць такімі недаступнымі. Іх можна знайсці нават у інтэрнэце, але што была незвыкласць таго фэсту, што нам паказалі, ну, разумееце, вот стужку. Вот прывезлі з Падмасковя, гэта быўшы Дзяржфільмафонд СССР, яны прывезлі уласных гэтай стужкі. Шурпатыя, з драпінкамі, там, з нейкімі зацёртасцямі. Ну і, разумееце, фільмы 20-х гадоў тым больш трэба было, тым больш цікава было глядзець. Быў акампанемент, да, был тапёр, як мае быць, Пукс, дарэчы, да, Сергей Пукс тады у кінатэатры «Перамога» граў пад гэты фільмы, так што это все это выглядала досыць цікава. Ну, я пашоў, не ведаю, гэта была такая эмацыйная зацікаўленасць альбо прафесійная, я вот схадзіл на адзін фільм, які ўвогуле з'яўляецца адзін з самых першых сапраўды. І гэты фільм называецца «Кастусь Каліноўскі». Его знялі у 27 годзе, 1927 годзе. Фільм сам вырабляўся тэхнічна, ну, што называецца, зводзіўся ў Ленінградзе. Ну, вы самі разумееце, у тагачаснай Беларусі, в прынцыпе, не было кінематаграфічнай базы. І на базе Саюз кіно, вось, у Ленінградзе уже тагачасным, працавала студыя. Першае беларускае Белдзяржкіно, там сидела літаральна там до 39 -го года, толькі потым ужо была пераведзена у Менск. І многія натурныя здымкі гэтага фільма рабіліся пад Ленінградам, але нечакана для сябе я ў гэтай стужцы пабачыў кадры, якія даўно шукаў, якія часткова ведаў па здымках, фотаздымках яшчэ канца 19 стагоддзя. Ну і для мяне быў такі нечаканы псіхалагічны эфект, калі я раптам пабачыў то, што я шукаў, пабачыў на даўняй стужцы. І вось я цяпер прапаную вам, перад тым, як перайсці да далейшай нашай размовы, літаральна 3 хвіліны паглядзець фрагмент з гэтага фільму. Вось, а далей мы з вами еще паразмаўляем, у тым ліку пра тое, што мяне ўразіла вот у гэтых 3 хвілінах. Гэты сюжэт ужо з пакараннем Каліноўскага. Ну, давайте, вот тут можно включать, так? Вам нормально там видать, да? И мы будем светло выключать. Добра. Добра, это вот битва с повстанцами. Бачите, якая амуніцыя, якая форма. Ну, боже мой, царызм не так давно зрынуты. Можа быць. Суд не показали, суд ужо адбыўся. Так. Ну, мы это абмяркуем з вами. Это улица. Ну, все як мае быць. Гебраі на вулках, так? Гандлёвых. Ну, от едзе гэты эскорт. Все, яны же пачынаюць зачыняцца. Все, уже могут быть погромы. А, ну вот, вот цікавая сцена. Шляхціц быццам бы вот он стаіць з файкай. Ён бачыць гэты караван і пагардліва адварочваецца. Ну, фильм абсолютно то, что называется, костюмированный. Бачыце, колькі мундзіраў, вопраткі. Угу. Ну, от месца пакарання. От, дарэчы, я хочу, каб вы засяродзілі ўвагу на месцы пакарання. Потым мы да гэтага краявіда вернемся. Ну, мы нават да аб'екта. Ну, в прынцыпе, тут ужо можна... А, не, добра, да, там он стане, Каліноўскі зараз стане на фоне шыбеніцы, і тады мы скончым. А, гэта Муравьёў. Ну, паглядзіце, які шыкоўны персонаж. Оцените. Ну вот, все. Вот то, что я вам хотел показать. Может быть, мы потом еще один фрагментик покажем. Потом, ну, калі ласка, да, запалите нам светло. Разумееце, вот гэты фільм здымаўся, ну, рабіўся, зводзіўся у Ленінградзе. Здымаўся он пад кіраўніцтвам такога рэжысёра, як Владимир Гардин. Ведаеце, ён ужо да рэвалюцыі даволі малады чалавек быў, але ён ужо паспеў зрабіць сабе імя ў тагачасным расійскім кінематографе, які, між іншым, пачаў вельмі актыўна і бурліва развівацца еще да рэвалюцыйныя часы. Ну і паўтаруся, то, што Гардзін быў запрошаны да здымак гэта фільму, тут няма нічога нечаканага, бо у нас на той момант у прынцыпе не было кінарэжысёраў. Самі разумееце, ну, у Беларусі у гэты момант. Ну і я, дарэчы, вам магу паказаць фабрыку Белдзяржкіно, якая месцілася. А, ну вот. Гэта зараз, ну, это вот тыя постэры рэкламныя, якія з'яўляліся. Вось, да, канал Грыбаедава, 90 дробь 2, так што калі вы будете апошнім часам в Петербурзе, можете паглядзець гэты будынак, это якраз ёсць Дзяржкіно, якое там знаходзілася до 39 -го года. А вось зараз я вам хочу паказаць. Вот, гэта сам Гардзін, але тут ён у больш пазнейшы час, он в образе Дубровского, гэта фільм уже 30-х гадоў, і тут он выступае як актор. Што можна сказаць пра сам фільм? Ведаеце, ён мае вельмі моцны ідэалагічны пасыл, так? То есть фактычна на ім была закладзена вот эта канцэпцыя для масавага спажывання Кастуся Каліноўскага, і форма замацавана, дарэчы, у масавай свядомасці гэтага імя. Кастусь Каліноўскі як селянскі правадыр. І па саму фільму ён змагаецца з двумя варожымі сіламі. З аднаго боку, шляхецкія інсургенты, так? Ёсць яго ворагі, бо яны, ну, бо яны ёсць прыгнальнікамі сялянства. Але з іншага боку, ён змагаецца і вядзе сялян супраць царскай улады. Ну і так атрымліваецца, што як бы выбудоўваецца вот той трэці шлях, як бы беларускі у гэты перыяд 20-х гадоў, як бы ні з Польшай, ні з царскай Расіі. Але я хочу вам нагадаць, што такое 20-е гады. Так, гэта, конечно, радыкальная розніца з 30-мі. Гэта гады НЭПа. Ну, не будем перабольшваць, казаць, што гэта вольная рынкавая эканоміка. Але крамы працавалі. Крамы былі прыватныя, так? І селяне маглі гандляваць. Была індактрынацыя марксізмам. Яна ўжо вельмі жорстка праводзілася, але яшчэ пакуль што не да знішчэння апанентаў ідэалагічных, палітычных, ну, может быть, нават сказаць, такіх эстэтычных, так, эстэтычна-культурных, што ўжо пачне адбывацца ў канцы 20-х гадоў. Так што вот эта вот атмасфера, у якой адбывалася станаўленне і сучаснай, или сказать, новай беларускай гістарыяграфіі, так, і вот вакол якраз Каліноўскага не то што спрэчкі разварочваюцца, але пачынае вельмі шмат выходзіць літаратуры. Ну і вот гэты фільм мусіў бы быў стварыць якраз той канон вобраза Каліноўскага, які і надалей мусіў быў цыркуляваць у грамадстве. Ну вот глядзіце, што каманда актораў, якая была падабрана да здымак этого фільма, была бліскучая. Я лічу, што найбольш удалая якраз роля Муравьева вешальніка. Может, вы так вот будете здзіўлены. По фільму якраз так яно і ёсць. Вот паглядзіце, гэта партрэт афіцыйны генерал-губернатара Віленскага. І той кадр, які вы бачылі з фільму, вы знойдзеце падабенства. Гэта украінскі актор Кандрат Якаўлеў выканаў гэту ролю. І я думаю, што яна найбольш удалая ў фільме, таму што тоже Каліноўскі, ён пададзены ў фільме досыць схематычна. Разумееце, то есть на ім вісіць такая вельмі канкрэтная ідэалагічная нагрузка. Разумееце, што дзеля справы паўстання ён мусіць нават забыцца і парваць свае ранейшыя сувязі. І вот паводле фільму ён у прысутнасці сялянаў не пазнае там былую сваю сяброўку Ядвігу, дачку графа Скірмата. Ну, гэта я маю на увазе паводле фільму. Ну, еще там одного з шляхтичаў грал Барыс Ліванаў. Это бацька легендарного Шерлока Холмса Васіля Ліванова. Разумееце, як так у гэтым фільме все вельмі цікава сышлося. Бліскучы эпізод з сабакамі ёсць у гэтым фільме, бо раптам вы будете ну, глядзець гэты фільм самі па сабе. Я вас просто падрыхтоўваю да таго, што ён безумоўна ідэалагічны і ён не мог быць іншым. Але была такая сцэна у Вільні у канцы 19 стагоддзя, калі адчынялі ў Вільні помнік Кацерыны II, нехта намазаў там тлушчам, салам помнік Муравьёву-Вешальніку, які недалёка знаходзіўся, і на раніцы все сабакі голоднай Вільні збегліся до этого помніка. Это была такая, ну, паліцыі прыйшлося шмат працаваць, разганяць. То есть вот этот эпізод з сабакамі, он якраз праходзіць у гэтым фільме. Там вы пабачыце, як калі шляхта балюе на пачатку, то есть калі яны еще як быццам бы саюзнікі з Каліноўскім, яны там апранулі сабачак у мундзір генеральскі. А я вам еще показываю карыкатуру, якая выходзіла у «Колоколе» герценскім у Лондоне, дзе таксама высмейвалась вот роля Муравьёва-Вешальніка, і вот этот сюжет з сабакамі на дзіва праходзіць вельмі часта. А у Муравьёва там якраз вельмі падобны і фізіянагамічныя рысы. Цяпер я пераходжу да іншага сюжэта і хачу вас запытацца, як на ваше меркаванне, дзе ў тыя гады, нагадываю, 1927 год, дзе можна было здымаць Вільню? Чаму Вільню? Бо мы ведаем, што ў сакавіку 1864 года Кастусь, ну, Константин, Викентий Константин Калиновский был страчаны на смерть у Вільні. Так, і магіла его, ну, як там по заканадаўству тагачаснаму, дарэчы, сучаснаму, была схаваная. Так, мы, напрыклад, мы только сёння здагадваемся, што ён мог там на ўзгорку гэтай Гедымінавай гары быць пахаваны. Значит, ёсць задача здымаць Вільню. Так, і вот я на ваше меркаванне, якія у вас ёсць версіі, давайте назовем, якія версіі падыходзяць для Вільні. Ну, глядзіце, шляхецкія сядзібы канцылістычныя еще можна было здымаць у Павловске под Ленинградом, так і рабілася. А вот, вот эта сцена, як его везуць по городу, дзе его взять? Ну, я так наўскідку думаю, што магло бы тры гарады. Ну, чаму не Вільня, зразумела? То Вільня гэта ў складзе польскай дзяржавы. Мне нехта сказал там, што маглі ў Гародні. Ну, таксама, значит, я сказал: «Студэнты, сядай двойка». Ну і калі не ведаюць гістарычную геаграфію, да. Ну вот з тых гарадоў вялікіх даволі, якім мела на той час узбуйнёная пасля всех гэтых працэсаў БССР. Я вам хочу сказаць, што увогуле вельмі цікава краявіды мог ствараць Віцебск. Вот все гэтыя храмы, якія сёння адбудоўваюцца актыўна, яны все стаялі еще тады. Разумееце? Дарэчы, даволі цікавую рэльеф і забудову меў губернскі Магілёў. Да разбурэння вот этого, так. І нават сёння гэта была Першамайская, Ленінскага, там трошечки захавалася. Там, в принципе, на самой справе і краявід над Дніпром, які такі вот фантастычны. Але от глядзіце, стаіць, значит, Кастусь Каліноўскі, шыбеніца, так? Ну, ксёндз, зразумела, бо ён каталіцкую веру, значит, перед смерцю его спавядае каталіцкі ксёндз, расійскія афіцеры. І вось я так гляжу на панораму, і я нават ведаю, дзе это адбываецца. Гэта былая Траецкая плошча. Чаму Траецкая? Таму што некалі там быў, я так лічыцца, пабудаваны першы менскі касцёл Ягайлам драўляным, касцёл Святой Троіцы. Потым эта плошча стала Парыжскай камунай. Оперны тэатр, я вам нагадываю, еще не пабудаваны. Разумееце? І он стаіць на месцы, то есть шыбеніца стаіць на месцы опернага тэатра. Гэта Петрапавловская царква. Ну, не потым, значит, я зараз не так, это Святадухаўская царква, моцна перабудаваная ў стылі а-ля рус. Так? Гэта Марыінскі, это езуіты. Базіліцкі касцёл, сённяшняя каталіцкая катэдра Беларусі, галоўная. Так, гэта касцёл бернардзінак. Галоўная праваслаўная катэдра Беларусі. Вось перад намі увесь верхні горад. Але нават не гэта меня так закранула. Было дакладненне, ўжо ёсць удакладненне? Ну, паспрабуйце. Вось, калі глядзіш з Троицкой горы с оперного театра, то справа это и есть Святодухов собор. Сённяшні. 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 А я вам распавядаю пра царкву Святого Духа, была уніяцкая комплекса базилианских монастыров. Ну, я крышечку покажу вам еще плану и кадров. Погодите. То, что вы слева показали, это Патриаршее подворье. Оно сегодня не Не. Это рядом со дворцом, с домом офицеров. Добра. Такие тоже Я вам есть покажу, дома. Не, я вам покажу здымкі і гэту царкву, якая была пабудавана ў такой стылістыцы паўночнага барока у 19 стагоддзі, ее вельмі моцна перабудавалі ў так званым стылі а-ля рус. Узарвалі ее ў 36 годзе, 1936 годзе. І, дарэчы, цікава вельмі, я думаў, гэта выпадковасці, як бы я не шукаў тэорыю змовы, але там разбілі, там, скажем, не кветнік, а вот піўны ларёк поставили. То есть я все-таки пришел до высновы, что вот эта политика как бы профанации, ну, десакрализации и профанавання месца, она все-таки реально проводилась, да? То есть, оказывается, люди, якіх там займаліся, яны, ну, не былі такімі наіўнымі, безнадзейнымі. І яны ведалі, што яны рабілі. Яны як бы вот этот сюжет цалкам хацелі закрыць. Але ведаеце, што на мяне глыбокае ўражанне зрабіла нават не вот выгляд верхняга горада з боку Траецкай плошчы, а найбольш мяне ўразіла вулка, па якой ехал Калін... везлі, даруйце, Каліноўскі, везлі Каліноўскага. А ў чым праблема? Я ее давно шукаў. У меня есть, у меня есть пару кадров. Я видел пару кадров этой вулкі. А тут раптам, оказывается, есть целых 2,5, ну, разумееце, для кинематографа 2,5 хвіліны, это колоссальный час, 2,5 хвіліны стужкі. Зараз мы паглядзім, наколькі на меня. Ага, мы до этого все вернемся, даруйте, я вам все это прокомментую, сябры мои. Так, ага, вось яна, вось яна, вот одна наша фантастыка, вось яна. Гэта вуліца Козьмодемьяновская. Ну, Козьмы и Демьяна. І яна вела вось якраз ад. А, ой, тут гэта здымак, мы план прыбралі, даруйце. Яна якраз вела ад касцёла бернардзінак, дзе сёння Святадухаў сабор, пра які вы казалі, Владимир Витязь, вела да Немігі уніз. Там досыць пакручасты схіл. І разумееце, каб пад ёю здымацца, а гэта гандлёвая вуліца была, каб па ёю здымацца, вазы весці, карэты, па такому стромкаму схілу было вельмі незручна, ну, тым больш ведаючы наш клімат у лістападзе альбо лютым. І таму яна наўмысна, то есть, вот адкуль гэта вот баракальная скрыўленасць, разумееце? І яна не была прадыктавана наяўнасцю нейкага там гідралагічнага аб'екта. Вулка наўмысна была зроблена так вот скрыўлена, каб па ёй можна было падняцца. Калі у нас яна ўзнікае, вот эта вся частка забудоўваецца, ну, ведаеце, да 16 стагоддзя Менск, ну, я не буду казаць, што гэта быў зусім такі занедбаны горад, ну, гэта быў іншы горад, які групаваўся вакол замка. Вы уяўляеце сабе, Менскае замчышча, там, дзе пастаўлен тут Неміга і этот палац, ну, трудовыя рэзервы, да, працоўныя рэзервы, гэта спартовы комплекс. У 1547 годзе адбываўся вялікі пажар, ну, Як это вельмі часта здараецца ў драўляных гарадах. Забудова была пераважна драўляная. Замак меў драўляна-земляныя канструкцыі. І кароль, вялікі князь Жыгімонт Аўгуст прысылае сваіх камісараў. А што такое камісары? Не ў савецкім разуменні. Камісар — это члены камісіі, якія павінны распланаваць і пабудаваць абсалютна новы горад. Вот так і атрымалася. Разумееце? Горад старой канструкцыі, які меў радыальную структуру, дзе ў цэнтры был замак. Ну, тут, правда, была Свіслач, тут не Міга, але там разыходзілі все эти вулкі. Потым было Траецкае прадмесце, ўжо таксама даўно заселенае. На гары. Ну, вот археолагі знайшлі там і 12 стагоддзя, асобна там артэфакты. Но ён не был шчыльна забудаваны. І вот там, на гэтай гары, і будуецца абсалютна новы горад. І калі мы маем цэнтр у замку, цэнтр улады прысланай, сидел там менскі староста, ну, як калі Менск уже згубіў статус княства, то будуецца Магдэбургскі горад з велізарнай для 16 стагоддзя плошчы. Вось, і гэтыя аб'екты, адноўленая ратуша і гасціны двор, які, калі ўсе уяўляць, яны абсолютна рэальна перадаюць параметр той плошчы. Так? Ну і вакол узнікае цэлы комплекс сакральных пабудоў, так што цэнтр нашего города новы складаўся вот, з улады самакіравання. Ваявода застаўся на замчышчы адбудаваным. І там потым у 18 стагоддзі, дарэчы, пабудавалі трыбунальскі палац. Бо Менск, вы памятаеце, пры тым, што он быў цэнтрам самого вялікага ваяводства, ён яшчэ быў трыбунальскай сталіцай. Трыбунал — гэта быў суд па абскаргі папярэдніх зробленых рашэнняў. Калі, скажем, вы прайгралі суду, былі незадаволены, у вас было права падаць на апеляцыі. І вось кожны год трыбунальскі суд заседал у Вільні, а потым па чарзе праз год ён рабіў кадэнцыі сесіі ў Менску і у Навардуку. Так што вот Менск быў якраз адной з такой трыбунальскай сталіцай. Ну, але вернемся да нашай вулкі Казьмы і Дзем'яна. Чаму она так называлася? На месцы сённяшняга, як вы настойліваеце, Святодухова собора. Ну, вы просто паблыталіся у прывяз, але все правильно. Вот этот, даруйте, я уже знял этот кадр. Сённяшняга праваслаўнай катедры, якраз і знаходзіўся манастыр Казьмы Дзем'яна. Старажытны манастыр Казьмы Дзем'яна. Зразумела, ён быў драўляны спачатку. Потым побач стаў узводзіцца якраз вот этот комплекс святадухаўскі. Но не сённяшні, а уніяцкай царквы. Жаночыя і мужчынскія базілянскія кляштары з царквою Святого Духа. Фундатарам у 1633 годзе выступіў новапрызначаны менскі ваявода Александр Служка. Ну, ведаеце, канверсія, это называется канверсіяй. Гэта перыяд 16-17 стагоддзя, шмат хто з людзей змянялі сваё веравызнанне, зыходзячы з нейкіх там семейных альбо палітычных меркаванняў. Ён з кальвінізма, ну, ён был кальвініст, ён был пратэстант, з кальвінізма ён перайшоў у каталіцтва і вырашыў як бы падтрымаць такой грэка-каталіцкі, уніяцкі праект, і ён фундуе вот этот велізарны цэнтр базылянскі. Мы сёння маем, ну, просто я не ведаю, ці все задумаюцца, то есть мы маем реально муры 17 стагоддзя у гэтым Менску. Мы маем жаночы базілянскі кляштар і маем мужчынскі базілянскі кляштар. Там, дзе жаночы, ведаеце, музычная школа, у базілянскай Белсовпроф. І вось паміж ім стаяла якраз эта царква Святого Духа, якая стала новым цэнтрам рэлігійнага жыцця, бо пры ёй адкрылася школа для шляхты і мешчанства. А чаму Служка так імкнуўся падтрымаць гэты праект? Ведаеце, была канкурэнцыя. Была канкурэнцыя з царквой Петра Павла. На працягу 17 стагоддзя царква Петра і Павла на Немізе, там унізе, якая стаіць. Памятаеце, это была адзіная праваслаўная царква ў Менску. Абсалютная большасць насельніцтва была уніятамі, недзе працэнтаў 15-20 рыма-каталікі, ну, это такая эліта, скажем, гарадская была. Ну і, конечно, пасля потопа, вы самі разумееце, у нас дэмаграфічны баланс змяняецца, і палова гебрэйскага насельніцтва ўвогуле робіцца гарадскім, а вот з астатняга хрысціянскага якраз Большасць была уніятаў, ну і максімум па 20% было рымскіх каталікоў. Праваслаўных было так мала, хаця бачыце, якая шыкоўная царква была пабудаваная, што вот ёсць дакументы, што яны нават здавалі это братства, якое ўзнікла Петрапаўлаўскае, яна у аренду пратэстантам для набажэнства гэту царкву. Вось, так што як бы была такая канкурэнцыя паміж гэтымі двумя цэнтрамі. Што мяне еще здзіўляла, што стаіць эта царква, і она на два манастыры, на две абіцелі, да? Наколькі гэта ўвогуле уласціва. Вы просто, ну, вы зразумееце, да, што одна царква на мужчынскі і жаночы манастыр. І я думаю, што гэта не нейкая такая альбо выпадковасць, альбо унікальная рыса Менска. Потым я уже даведаўся, ну, мне кіевскі, даручы, львовскія гісторыкі з Украінскага каталіцкага універсітэта, якраз грэка-каталіцкі універсітэт, яны мне так патлумачылі, што для гарадской сітуацыі на раннім этапе развіцця уніі это якраз было пашыраным і ўласціва, што будавалася адна царква. Ну, безумоўна, там прастора размяжоўвалася, куды маглі схадзіць мніхі, а куды заходзяць манашкі. І вот эта галерэя, што цягнецца, адноўлена Петро, Петра Святадухаўскай царквы на базылянскі манастыр, она якраз была галерэя, па якой манашкі маглі трапляць на імшу, на набажэнства ў царкву Святого Духа. Так? Так што для ранняга этапа уніі гэта абсалютна уласцівая сітуацыя. Вось. І манастыр, чаму это все распавядае? Значит, Казма-Дзем'янаўскі манастыр занепадае у 17 стагоддзі на пачатку. Таму што вот тут уже ўзнікае новы рэлігійны уніяцкі цэнтр, якраз Святого Духа, то, што я вам зараз падрабязна так распавядаў. А на месцы Казмадзем'янаўскага драўлянага будуецца новы кляштар базыльянак тым же служкам, так, ваеводам, будуе на его грошы. І там сітуацыя як бы канфесійна змяняецца, але вот гэта вуліца, ну, вы разумееце, яна спускаецца ад, умоўна кажучы, сённяшняга царквы Святодухова собора. Она спускаецца вниз да Німігі. Вось яна і ёсць паміж перад вами. Сканчалася яна на кляштары баніфратаў. Кляштар даволі позні, самого пачатку 18 стагоддзя, ведаеце, пасля тых разбурэнняў, якія адбыліся пасля вайны Рэчы Паспалітай з маскоўскай, расійскай дзяржавай і са Швецыяй з іншага боку, Рэч Паспаліта паступова пачынае знаходзіць у сябе сілы на нейкія новыя праекты, на новыя інвестыцыі, і на пачатку 18 стагоддзя Менск бурліва зноў пачынае забудоўвацца. І якраз мы там маем езуітаў, вот этот езуіцкі комплекс, дзе знаходіцца сёння каталіцкая катедра, а ўнізе будуецца баніфрацкі кляштар. Зенон Пазняк, калі ён жыў еще у Менску і працаваў як археолаг, ну, ведаеце, была такая в 70-х годах акадэмічная справа, пасля якой з Акадэміі навук было выгнана много даследчыкаў, але ў нас форма была мягкая, рэпрэсія не такая, як у Кіеве. У Кіеве там людзі зусім былі пасаджаны ў турму. У нас это было решение Машерова, и он хотел падтрымаць свавольства беларускага КДБ, якое апелявала напрост да Москвы, і ён як бы памілаваў. То есть все выгнаны з Акадэміі навук і вярнуліся ў Акадэмію навук, але з іншай прафесіі Пазняк вярнуўся. Ён пачынаў як мастацтвазнаўца, а его вернули як археолог. Уяўляеце себе? Ён пачаў быць археолагам. Але ён пачынаў капаць Менск, і я на сёння, на сённяшні дзень я ведаю только две самые бліскучыя кніжкі пра наш старажытны Менск. Это Владислав Саракомль 17 стагоддзя і Зенона Пазняка «Рэха даўнего часу». Фармальна там написано, что для старэйшых школьнікаў, школьнікаў старэйшага класу. Но это, я так разумею, было написано, каб кніжка могла выйсці ў выдавецтве «Народная асвета». Я рэкамендую вам з ёй пазнаёміцца. Дык вось, там он таксама апісвае, што ён раскопваў гэты пагорак і, напрыклад, ён знайшоў такую цікавую рэч, што так ён сцвярджае, што якраз пад Казмадзем'янаўскай ішоў тунэль, які злучваў касцёл бернардзінак і баніфрацкі унізе. Так? Гэты раён, хочу вам сказаць, был такі традыцыйна гандлёвы, тут такі быў элітарны менскі гандаль. Яго назвалі раён цёмных крамаў. Таму што гэта вуліца Прычым тым, адна з нешматлікіх менскіх 18 стагоддзя, якая была цалкам забудавана камяніцамі, мураванымі будынкамі. Разумееце, у нас все ж таки не так было іх шмат. У нас там, ну, я тут трошачкі, можа, статыстыку паблытаю, у нас недзе было пад 80 мураваных дамоў, у Вільні 800. Ну, разумееце, да? Як бы дыстанцыю. Але што цікава, многія дамы, вы ж ведаеце, нумерацыі не было. Это даволі новая з'ява. І многія дамы мелі ўласную назву, ну, там, індзейская камяніца. Вот по такому як бы адресу іх і знаходзілі. Што цікава, гэта была першая вуліца Францішка Скарыны у нашай гісторыі. Угу. На пачатку 20-х яна была названа у гонар Францішка Скарыны. Потым палітычны вектор змяняецца, і ее пераназвалі у Демьяна Беднага, пролетарского пісьменніка. Дзіўны выбар абсалютна, таму што ўжо ў 30 годзе Демьян Бедны трапіў у апалу, і нават пралеткультаўцы, ну, такая ваяўнічая эстэтычная плыня у савецкай культуры, скардзілася на ваяўнічы дылетантызм і кандовасць Демьяна Беднага. Але для мяне, ну, гэта моя версія, сябры, я не маю дакументаў, як бы, якія могуць пацвердзіць мою выснову. Я мяркую, што менскія савецкія ўлады выбралі у 30 годзе, калі ўжо Демьян Бедны трапляе ў апалу, выбралі яго імя для гэтай вуліцы, каб па сугучнасці заменіць, замесціць. Разумееце, была Казмадзям'янаўская, а она робіцца Демьяна Беднага. Так? Ну, все, вот, хто фіксаваў успаміны тых часоў 30-х, конечно же, людзі у тапаніміцы вельмі кансерватыўныя. У назвах яны апошняе, чаго адмаўляюцца, это называць вуліцы так, як яны прызвычаюць. Слухайте, я і па сёння, для мяне праспект Машэрава — это вот тая паркавая магістраль. Я еще не перабудавался. Даруйце ці парадуйце за мяне, я не ведаю. Это уже, як бы, каму як патрапіць. Па-ранейшаму называлі Казьмадзям'янаўская, ну, нават Францішка Скарыны, то, што ў 20-х годах. Называлі, ну, не прыжылася эта назва. Афіцыйна яна была Демьяна Беднага. Ведаеце, нават калі у 1938 годзе Демьяна Беднага выключылі з ВКПБ с фармулёўкай «за моральное разложение», вуліца ў Менску засталася. Ну, это абсолютно як бы унікальная з'ява. Я могу патлумачыць толькі тым, што Демьяном Бедным хацелі замесціць, выцесніць да, Казмадзям'янаўская. І ведаеце, што нягледзячы на все пертурбацыі, гэта вуліца праіснавала у такім някепскім выглядзе да пачатку Другой сусветнай вайны. І вот той кадры, што мы бачылі, якраз яны вам паказваюць. Может быть, я покажу еще Можно пару. мне возражение? Ну, а может быть, мы ў канцы потым абмяркуем, будзе час для пытанняў. Нет, потом вы будете обдумывать мои возражения. І вот глядзіце, это адзін з постараў таго часу, 20-х гадоў. Мне ён здаецца вельмі важным зараз. Тут. Пад ударам пераможнага сацыялістычнага будаўніцтва памірае стары сярэдневяковы губернатарска-архірэйскі горад Мінск. Ну, бачыце, так здзекліва напісана: горад Мінск. Горад Мінск взяты ў двукоссі, таму што гэты горад, пра які мы размаўляем, тады назывался Менск. Разумееце, і вось гэта якраз вельмі яскравы прыклад палітыкі беларусізацыі і выбудовы адзінай сацыяльнай прасторы. Дарэчы, гэта праявлялася ў гістарыяграфіі, таму што вот, многія гісторыкі таго часу, як бы нашы вялікія гісторыкі, нават той же Ігнатоўскі, яны пісалі пра то, што беларускі народ у старажытнасці, ну, сярэднявечча, ён не меў сацыяльных падзелаў. Скажем, быў сацыяльна-мешчанскі вот этот склад, а была як бы вот шляхта, Эксплуататары. Потым яны былі заменены на царскіх памешчыкаў і царскіх адміністратараў. І вось і горад Менск, так, і вся палітыка беларусізацыі — это якраз пралетарская сацыялістычная палітыка. Разумееце? Таму і Кастуся Каліноўскага мы бачым у гэтым фільме, а сцэнар пісалі ў Менску, пісалі беларускія аўтары. У них было вельмі такія цяжкія адносіны з тым жа Гардзіным, так? Бо беларускія сцэнарысты, якія атрымалі загад, ну, лепей так сказать, інструкцыі ад ЦК КПБ, то есть яны атрымалі партыйнае заданне, і яны стваралі нацыянальна-гістарычны эпас. А Гардзін зняў трохі іншы фільм. Ён зняў вестерн. Ну, реально, вот я вам показал только так, маленький фрагмент, как бы не думаю, что все эти там под 50 хвілін мы зможам зараз его паглядзець, але маці, ну, там 40 з хвосцікам хвілін, але маці на увазе, калі вы будете глядзець, вы сапраўды пабачыце, вот, параўнаць з прадукцыяй Голлівуда таго часу, як вырашаюцца масавыя сцэны. Так што вот гэты постер для мяне вельмі важны. Бо ён апроч таго адлюстроўвае і культурную палітыку у БССР таго часу. Цяпер, што здарылася з нашай вулкай? Ну, вы памятаеце, Каліноўскага везуць на пакаранне. Так, везуць з Пішчалскага замка. Ці пазналі вы? Да. Турму, з якой ён выязджаў, там бліскуча, як бы это все знята, да, і адразу пазнаецца. І вось наўмысна нават там маршрут был зменен, там можна было па-іншаму праехаць на Хлусаў мост праз Немігу, а его вот павезлі спецыяльна ў гару па Касмадзям'янскай, каб падкрэсліць асаблівасці вот этого старажытнага рэльефа і горада. Хоць я потым знайшоў не так даўна, ну, калі я ўжо эту тэму пачаў раскручваць, успаміны самого Владимира Гардзіна, які іх пакінуў, а он, дарэчы, он памёр у 60-х годах, то есть он даволі доўга пражыў. І вось ён апісваў свае ўражання ад тагачаснага Менска. В 1928 году Минск еще не был тем чудесным, красивейшим городом, каким он стал позднее. Мутная, кривая, грязная речонка Свислочь бежала извилистой полосой. Не радовали глаз и узкие улицы с небольшими убогими домишками. В день нашего приезда была сильная гроза, буйные потоки воды заливали пенистой водой подвалы полутемных лавчонок и захламленные жилища. С плачем выносили жители на тротуар свой скарб. К вечеру вода куда-то схлынула. Но за час ее разгула жители заплатили дорогой ценой. Не было автобусов, не было трамвая. Главные жизненные центры города соединялись доисторической конкой. Часто на поворотах или крутых спусках минских улиц этот замечательный экипаж от двуконь, он так пишет, так, с иронией, сходили с рельс, и тогда кондуктор напоминал пассажирам, что, согласно постановлению горсовета, висящего в экипаже, они обязаны при входе конки с рельс водворить вышеуказанные на оные. Предписывалось также на крутых подъемах помогать лошадям. Крутых подъемов в Минске было очень много. Ну, это вот Гардин так описывал свое уражанне. Лошадки в конку впрягались почти такие древние, как и она сама. Поэтому мы поторопились заручиться машиной и вскоре уехали в деревню. Ну, вот это успаміны Гардзіна «Жизнь и труд артиста». Москва, 1960 год. Страница 168. Ну, правда, я хочу сказать, что Гардзін меў тады асабістыя праблемы ў стасунках з уладамі савецкімі Беларусь, савецкай Беларусі і гарадскімі уладамі. Як бы яны не знаходзілі паразумення, у тым ліку фінансавае. Велізарную бюджэта патрабавала вся эта уніформа. І, ведаеце, па Менску развешивали обвески, что хто, значит, советская пресса и Компартия Беларуси заклікала, что там: «Менчуки, мы здымаем гістарычны проект, про его будут ведаць все. Та, нам патрэбна масоўка. Шукайце ў сваіх шафах вопратку і аксесуары 19 стагоддзя і прыходзьце на гэты здымкі». Ну і таму зразумела, адкуль у гэтым фільме так шмат людзей даволі аўтэнтычна апрануты. Ну, можно, конечно, я могу далей вам распавядаць пра саму вуліцу, але просто падсумую вот на дадзеным этапе только пра вулку. Мне падаецца, это адна з фантастычных вулак, якая была ў нашым горадзе. Па сваёй топографии, так? Топография, ну, это вот планаванне горада, так? Потому что, паглядзіце, вот этот сам цэнтр, які ўзнік, Магдыбургскі горад, ён быў спланаваны паводле рэнесансных законах. Ну, это было, ну, это решение персональное, так? Вот этих вот камісараў, якія прыехалі, атрымаўшы загад ад Жыгімонта Аўгуста. Яны павінны будаваць рацыянальны горад. У Італіі ў гэты час было безліч праектаў гарадоў, якія павінны аблегчыць жыццё. Яны былі альбо геаметрычна правільнымі, там, у коле, альбо нарэзаліся квадратікамі. Былі нават праекты, будаваўся горад у выглядзе чалавека. У Польшчы таксама па этому прыкладу італьянскаму спрабавалі будаваць такія гарады. Замосце, вот якраз магнат Ян Замойскі, что такое Замосце польскае? Это якраз адзін з праектаў Замойскага. Таксама вот такі вот выверны, ідэальны горад. Так вось, я пра што хочу вам сказаць. Атрымліваецца, што калі мы глядзім гісторыю Менска 16 стагоддзя, то цэнтры таксама будуюцца паводле уяўленню і канонаў гэтага ідэальнага горада. Там все распланавана, пахадзіце, да? Вот і сёння. Ну, сёння вас под дождь не пошлю, а вот завтра у вас будзе вольная хвіліна, паспрабуйце еще раз асэнсаваць планіроўку того города. А на здзіўленне, при тым, что там так шмат знішчана, топографічна вот эта частка так званая верхняга города, она захавалася. Але вот гэта вулка вела уніз да мяснога рынка і рыбнага рынка. Ну і таму наш найлепшы гарадскі галава Караль граф Гутэн-Чапскі ў канцы 19 годзе мусіл бы гэтым змагацца і укладаць свае грошы ў санітарныя праекты. І бойню пабудаваў за свой кошт, і там санітарныя службы. Самі уяўляеце себе, што там был за водар. Але вот ён спускался да Падзамчышча, до этого мясного рынка, и, повторюсь, схил был настолько круты, что его приходилось так вот закруглять. Топографічна унікальная для нас вулка і, паўтаруся, адна з нешматлікіх цалкам мураваных на той час. То, што мы маем па здымках, гэта, конечно, уже мураванкі 18-19 стагоддзя. Хаця, безумоўна, там былі часткі і 17 стагоддзя. Ну вот еще покажу вам, повторюсь, покажу вам некалькі гэтых. Вот, ну паглядзіце. Ну, гэта, вот, ну, это фантастычна. Вот это, дарэчы, самы вядомы кадр, які ведаю. Гэта 20-е гады, савецкі Менск, вот па яму якраз спускаюцца уніз. А хто падымаецца? Хочу вам сказаць, что гэта частка горада і сама наша вуліца, гераіня нашего повода, конечно, моцна пацярпелі у першыя дні вайны. Дарэчы, мушу вам заўважыць, я не зразумею, чаму вот у інтэрнэце я часам сустракаюся такія выказвання, калі розныя людзі, не абцяжараныя, ну, ведамі, дыскутуюць пра тое, як знішчаўся Менск, як бы всю віну ускладаюць на савецкую авіяцыю. Мы ведаем, што 1 траўня 44 года был вельмі масіраваны савецкі налёт на Менск. Но там бомбились якраз вот індустрыяльна, ну, не індустрыяльна, а транспартныя все эти развязкі в першую чаргу. Тым больш там уже, разумееце, як бы перспектыве уже планавалася аперацыя «Багратыён», а тут немцы загулівалі, гуляліся з беларускім нацыяналізмам, ну, як бы это было такое сваё рашэнне, это зразумела. Але ну, гэта не гэта настолькі памылкова і неправда списывать все на савецкую авіяцыю, бо немцы, калі усталявалі свой акупацыйны рэжым у горадзе, яны займаліся фіксацыяй. І мы маем у Бундесархіве даволі шмат здымкаў нашего горада, які, ну, скажем так, до конца не уведзены ні ў медыйны ужытак, таксама до конца не уведзены у навуковую літаратуру, бо самі немцы фрагментальна гэта публікуюць, а з нашых даследчыкі, атрымліваецца, еще не дабраліся. І вось я вам покажу некалькі здымкаў з Бундесархіва гэтай часткі горада. А, ну вот, вот, дарэчы, глядзіце, вот это и ёсць Казьмадзем'янаўская. Так. Гэта здымак Рудольфа Кеслера. Чэрвень-ліпень, ну, дата дакладна невядома, 1941 года. Бундесархів, федэральны архіў. Ну, у меня есть дакладная сігнатура. Значит, што атрымліваецца? Разумееце, якраз паўночна-заходняя частка горада у першыя дні вайны, у чэрвені 41 года, якраз вельмі моцна пацярпела. І вот это как раз этот кадр это пацвярджае. Вот. Бачыце, это вот якраз, а адкуль это знята, так? Гэта знята якраз з боку вот таго, ну, мяснога рынка, з-пад Замчышча. Так? Вот гэта, ці пазнаеце, это, вот это якраз езуіт. Ну, сённяшняя катедра, да? Каталіцкая маецца на увазе. Вот тут, а вот тут вот пайшла, вот там вот пайшла Казма-Дем'янаўская. Так што так атрымалася, што разбурэнні былі моцныя, але яны былі там у раёне чыгуначнага вакзала і вось тут вот. Вот гэта частка была цалкам зруйнавана. Потым ёсць успаміны саміх немцаў, працавалі нямецкія інжынерныя каманды. Шмат будынкаў было ў аварыйным стане, і тыя будынкі, якія уяўлялі сабой рэальную небяспеку, яны хадзілі, яшчэ падрывалі. Ну і потым бамбаванне 44 -го года. Так вот, я пра што хочу сказаць, што на самой справе гісторыя разбурэння нашага города у час вайны, яна шматслойная, так? Так што, ну, То есть бомбили и те, и те. Спасибо, остановились. Ну, пачалі немцы. Почему? Пачалі немцы. Не, ну я думаю, что этот факт, ну, разумеется, да, окей. Давайте сыдземся на гэты. Бачыце, город быў разбурны. Але якія варыянты, вы разумееце, якія варыянты вы так паступаць з такімі разбурнымі гарадамі? Ну, вы павінны ведаць, што цалкам быў знішчаны англа-амерыканскай авіяцыяй Гамбург. Варшава. Варшаву бомбили першыя дні войны 39 года. Немцы разбомбили наўмысна Королевский замок, бо там была резиденция президента. Это была такая, как бы, ну, акция, да, мэтавая, зразумела. Але Варшава была фактычна цалкам знішчана падчас Варшавскага паўстання. Да, калі там ішлі баі на вуліцах. Значит, Чырвоная армія па загаду Сталіна стала перад Віслай, а как бы уже нямецкія войскі займаліся знішчэннем тых ініцыятыў польскіх па спробах аднаўлення дзяржаўнасці. І вот вся Варшава якраз менавіта падчас паўстання была цалкам знішчана. І якое было прынята рашэнне, ну, польскімі камуністычнымі ўладамі пасля вайны? Яны вырашылі адбудаваць Варшаву сімвалічна. Разумееце? Ну, праўда, у них была добрая іканаграфія, было вельмі шмат здымкаў Варшавы, былі планы многіх пабудоваў. Вось. Але все гэта было ў друзе. Так? Яны адбівалі, зачышчалі кожную цаглінку, складалі вот, асобны стосік потым з этой ж, ну, што важна, дарэчы, з тых жа матэрыялаў, з этой же цэглы былі, напрыклад, адноўлены вот этот рынок Старага Мяста, так? Калі вы былі ў Варшаве. Потым видите, па Маршалковскай написано: «Цэлы народ будуе сваю сталіцу». То есть цэлы народ адбудоўвае сваю сталіцу, гэта надпіс конца 40-х. То есть, вот, ну, вот такі быў, да, такое было решение, такі был імпэт. І Варшаву уключылі ў спіс ЮНЕСКО як ахоўную тэрыторыю. Чаму? Не таму, што там аўтэнтыка, якой там мала у цэнтры Варшавы, разумееце? А Варшава, ну тут, правда, з маштабамі трэба разумець, конечно, Варшава была сталіца, Менск быў ваяводскі губернскі цэнтр. Хоць, ну, хоць не самы маленькі, а, ну, пад канец 19 стагоддзя там было пад 100 тысяч. У Гародні там было что-то там 28. То есть, ну, как, дыстанцыя такая захоўвалася. Ну, Менск за кошт чыгункі, конечно, так развіўся. Ну, у нас было прынята іншае рашэнне, вот так піша Артур Клінаў, город солнца, так, так он вывел гэты вобраз. Ну, по-свойму, ведаеце, по-свойму будаваўся вельмі камфортны для жыцця горад, вот, это бліскучае знаходжанне з водна-зялёным дыаметрам, разумееце, што Менск індустрыяльны горад, там вам і МТЗ, і МАЗ, трэба горад праветрываць, форткі адчыняць раз ад раз. Якая это фортка? Это вот незабудаванае рэчышча Свіслачы, якое з улікам ружы ветроў стварала калідоры для паветра. І вот эти два пабудовы Чыжа, якія сёння ўзніклі над Траецкім і за цыркам, это якраз яны, вот у чым праблема, што яны парушаюць саму схему, закладзеную геніяльнымі савецкімі архітэктарамі, горадабудаўнікамі. Але нашай несчастной Козьмодемьяновской, по якой везлі Калиновского. И я хочу сказать, что при всех разбурениях еще пару будыначкаў захоўвалася. Так, і я вам покажу здымак з альбома Кірыченко. Дарэчы, нават я гэтыя будынкі памятаю. Ну вось, это так выглядала пасля вайны. А, ну, дарэчы, вот, Менск разбураны, так? Вот гэта Казмадзем'янаўская так выглядала пасля вайны, і там захоўвалася еще пару будынкаў, калі яны былі знішчаны. Гэта пару будынкаў. Ну, дарэчы, я вам показываю зараз нямецкія кадры, якія паказваюць, што якраз, вот разумееце, езуіты захаваліся, это званіца езуіцкага комплекса. Там, где французская амбасада теперь. Так? Значит, это канструкцыі, а гэта быў калегіум езуіцкі. Ну, так я вельмі умоўна скажу, вышэйшая навучальная установа. Злева была школа езуіцкая, потым там зрабілі дом губернатара і перабудавалі. Сёння такое вельмі лапідарны сухі будынак музычнай школы, але ў канструкцыі сваёй она захоўвае два паверхі 18 стагоддзя езуіцкага комплекса. Што засталося ад калегіума? Ну, там толькі на ўзроўні ніжняй часткі трохі сталося, а вот вежу гадзіннікавую, бо ў Менску гадзіннікавая вежа, звычайна галоўная вежа, галоўны гадзіннік был на ратушы, вот у нас галоўны гадзіннік у горадзе был якраз на этой веже. Але вот паглядзіце вот сюды вот, вот это все было знішчана, да? Все было разбурана. Так, а я вам зараз шукаю, я вам хочу показать этот здымак района, вот, знаете, не знаходжу, района площади 8 сакавіка, дзе еще захоўвалася пару будынкаў ад Казмадзем'янаўскай. І я не ведаю, поверьте вы, не поверьте, яны еще захоўваліся до 1989 году. Іх знішчылі, калі пачалі будаваць станцыю метро Неміга. Увогуле это з этой лініі драматычная гісторыя, она павінна была праходзіць пад самім гэтым саборам, так? І тады якраз все ці грамадскія ініцыятывы у нас пачыналіся у нашым горадзе, патрабуючы, каб лінію трохі перанеслі. Ну, дарэчы, скончылася, можна сказаць, перамогай, таму што лінію пасунулі там пару метраў, але это значна зменшыла вібрацыю. Але дамкі, гэта як бы несчастныя дамкі, ну, ведаеце, яны ўжо былі такім не то что занедбаным, а нават па-іншаму можна сказаць, яны як бы і функцыянальны былі, яны былі абсолютно нецікавыя, абдзёртыя, да, то есть для любого чалавека, які паплыў побач, які не знаём з гісторыяй горада, яны не уяўляюць сабе каштоўнасць, так, на яго першае ўражанне. І вот іх разабралі, паўтаруся, у 1989 годзе у сувязі з будаўніцтвам тунэля метро станцыі Немига. Ну, давайте вот по этому плану я вам еще раз покажу, как акрэсліць вот по этому плану. Так, вот этот Менский замок. Это план пачатку 19 стагоддзя губернского города Менска. Вот еще стоит вот иезуиты, ратуша, гандлёвыя ряды. Вось, вось, вось это Космодемьяновская. То, что я вам так долго распавядаў. Вось яна ідзе. Ну тут по этому плану она, бачыце, траекторыя крыху спрощенная, так? Бо на самой справе ее такая хвалістая лінія была больш. Пищаловский замок. О, не, Пищаловский замок вось тут вот. А, добра, я тут зараз патлумачу. Менск меў сістэму гарадской абароны. Апроч таго, што быў замак, меў сістэму гарадской абароны, і ее насыпалі у 17 стагоддзі. Ведаеце што, гэта быў, конечно, бастыённы тып замка. Ну, уявіце себе, якая ж артылерія сценабітная існуе у з 16 стагоддзя. Ужо будаваць як бы мураваныя замкі не мае сэнсу. Александр Вільню, то есть Вільню у нас была адзіны, дарэчы, наш горад, які меў мураваную сцену вакол всего горада. Больш такіх гарадоў не было. У нас у 17 стагоддзі ўжо будуецца бастыённая сістэма, то есть там камяні, нейкія канструкцыі, хады, капаніры былі ўнутры, але звонку была земля, у якую вядра мусілі былі вязнуць. Да? А вот бастыён, вот гэтыя выступы. Так вось, по площадь, праспекту Незалежнасці ішла лінія абарончая. Былі гэтая лінія. Потым яна закруглялася. То, што назвалі не так даўно, гадоў 15 таму, вуліца Гарадскі вал. Чаму его назвалі? Яна якраз праходзіла Гарадскі вал. А вот далей, разумееце, што? Чаму далей няма? Я вам скажу. Гэты раён нашего города называлі Татарскія агароды. Там сапраўды была лакальнае пасяленне татарскай супольнасці Менска. Але там былі балаціны. Разумееце, і лічылася, што, ну, войску цяжка наступаць, яны самі завязнуць. Таму там сістэма валоў не была насыпана. Калі прыйшлі расійскія ўлады, вельмі моцнае мерапрыемства, яны зрылі сістэму абарончую. Ну, як бы яны планавалі новы губернскі горад, і, в прынцыпе, па тых планах яна як бы ім замінала. Так? Ну, ладно, это гісторыя конца 18 стагоддзя, разумееце, тут уже каму рахункі прыяўляць. А, і потым вельмі хуценька пабудавалі Пішчалаўскі замак. І ён адразу будаваўся як турэмны замак. Чаму называется Пішчала? Ну, потому что подрядчик взял подряд на пабудову гэтага замка. Ну і вось, сябры. Мгм. Моя ідэя, то есть моя мораль того, что я вам распавядаў, калі сёння закругляцца, вот для мяне гэтыя кадры з этого фільма, ну, незвыклыя, фенаменальныя. Это был той мой эмацыйны, інтэлектуальны струшок. Паглядзіце, як все сыходзіцца ў адно. Наш горад, его лёс, лёс его спадчыны, архітэктурнай і гістарычнай. Нацыянальны наратыў, канон. Кастусь Каліноўскі, якога ведаем па такім іменем зараз. Ну, хаця даследчык Смаленчук паказаў, што ў перапісцы якраз он ужываў імя Константин. Полная была Викентий Константин. Он показал, что у прыватнай перапісцы са сваімі роднымі ён карыстаўся іменем Константин. А Кастусь — это такая паменшоная форма імені, народная. Некалькі народаў, дарэчы, вот англасаксы захавалі публічнае ўжыванне паменшанай формы імён. Ну, Клинтон же не Билл, там Роберт, понимаете, а все его как Билл звали. Да? Польская мова, у польскай мове ёсць таксама паменшэнне імёнаў, якое адрозніваецца ад пашпарта. Ну, вот, беларускую традыцыю яна ў пэўным сэнсе на той час захавала. Сёння, конечно, все у нас уніфікавана. Разумееце, у нас нават ёсць там даведнікі, якія павінны быць імёны. Але што я хочу вам сказаць? Ну, мала хто памятаў, мала хто ведаў у 19 стагоддзі такую персону, як Каліноўскага. Его адкрылі заново, разумееце, праз его перапіску. Чым тут вылучыліся беларусы? Ну, это просто фенаменальна. Мы заўжды скардзімся на свой несчастливый лёс. Хаця б сходу назову вот толькі две персаналіі, якія беларуская традыцыя, гістарыяграфія прыватызавала, прыўлачыла, зрабіла сваім. Вот Кастусь Каліноўскі, потому что, ну, які был кіраўніком літоўскай правінцыі, да? Прычым фракцыі чырвоных, это значит радыкальнай, якая у канфліктных адносінах знаходзілася з фракцыяй белай, якую узначальвалі магнатэрыя. Ён быў, безумоўна, яскравай фігурай, падобна, што вельмі жорсткай у сваіх учынках. Беларусы зумелі зрабіць з яго сімвал. Ні палякі, ні літоўцы з Каліноўскага такі сімвал не зрабілі. Я вам больш хочу сказаць, што на дзіва вот этот фільм, про які мы сёння з вами размаўлялі, калі ён толькі выйшаў і пасля всех скандалаў з Гардзінам, бо ЦК КПБ было не вельмі задаволены прадукцыяй канчатковай. Яны чакалі больш нацыяналістычную стужку. А тут яна атрымала, ну, больш нацыянальную, даруйце, я акцент абсолютно неправильно зрабіў. Это павінен быў такі нацыянальна-рэвалюцыйны эпас. А Гардзін зрабіў вестерн, я паўтараю. Тым не менш, пасля всех скандалаў у 28 годзе стужка выйшла на экраны. У Менску ёсць дакументы са скаргамі, што калі паказвалі гэты фільм, некалькі тысяч чалавек не змаглі набыць квіткі, патрапіць на прагляд. Значит, это был скандал, значит, пришлось фильм працягнуць. На дзіва, фільм меў вельмі удалую пракатную гісторыю, ведаеце дзе? У Чэхаславакіі, Ёсць звесткі пра Японію. Ну, гэта ўсё экзатычна, это цікава, але мяне больш зацікавіў сюжэт з нашым родным Коўнам. Фільм прывозіць у Літоўскую Рэспубліку. Як вы ведаеце, для Літоўскай Рэспублікі афіцыйная сталіца Вільня. Коўна па канстытуцыі, ну, это запісана ў канстытуцыі, часовая сталіца. Прывозяць эту стужку, Кастусь Каліноўскі. І фільм ідзе з каласальным аншлагам. Надзвычай папулярны. Бо літоўцам вельмі, і чыноўнікам, і літоўскім нацыяналістам вельмі спадабаўся вот этот антишляхетская, знак роўнасці, антыпольская скіраванасць гэтага фільма. А для літоўцаў у той час няма горшага ворага, як Польша Пілсудскага, якая анексавала Вільню. І ёсць успаміны. Ну, конечно, я этого не бачыў, мяне ў 28 годзе ў Комне не было, і больш ніхто не але ёсць успаміны літоўскія, што калі сканчаецца паказ гэтай стужкі, уставляюць кадры. Вот фільм, знаете, вы сидите ў Коўне, вы еще ведаеце расійскую мову, потому что Российская империя знікла 10 год таму. Вот заметьте, значит, фільм ідзе за расійскімі титрамі. Его не трэба перакладаць, все ведаюць расійскую мову у Коўне. І вот сканчаецца эта стужка, вам показывают Козьмодемьяновскую, сцену пакарання Калиновского, і далей ідзе хранікарныя кадры, як прэзідэнт Літвы Антанас Сметана прымае парад літоўскага войска. Разумееце, это фенаменальны выпадак, калі беларускі фільм быў выкарыстаны у літоўскай антыпольскай прапагандзе. А перад гэтым был еще, а еще хочу сказать, что этот фильм таксама стал реакцией на польский фильм 1900, які назывался, так і назывался 1863 год. І якраз той польскі фільм заканчивался кадрами, як Юзеф Пілсудскі прымае парад польскага войска на Варшавскай плошчы, дзе якраз былі пакараны паўстанцы. Вы разумееце, да, якая фенаменальная лінія праводзіцца паміж гэтымі фільмамі. Добра, я вам паабяцаў, што назову две асобы, больш як бы мы не будем сёння называць. Значит, Каліноўскага беларусы зрабілі сваім сімвалем. І еще ёсць одна асоба, «Песня про зубра». Потому что, ну, мы все ведаем, что Гусовский, значит, беларус, значит, там з беларусаў. Ну, сярод прафесійных колаў гісторыкаў вядома, што нарадзіўся он хутчэй за все. Конечно, это 16, 15, конец 15 года, это все так можно дыскутаваць. У Перемышле. Это старажытны украінскі цэнтр, які сёння знаходіцца на тэрыторыі Польшы. Ну, ён был, разумееце, што ён быў патрыотам Великого княства Літоўскага. Як і Мацей Стрыйкоўскі, які ў маладосці там з-пад Лодзі патрапіў у Віцебск, служыў у віцебскім гарнізоне, вывед рысаком, значит, он там сачыў за московскими рубежами, так, і напісаў першую опублікаваную гісторыю Великого княства Літоўскага. Я памятаю одну сессию в Варшавском университете, где латинист Ежи Аксер просто, ну, здзіўляўся. Это сучасны такі, як бы, моцная фігура у класічнай філалогіі Польшчы. Ён здзіўляўся, што як беларусы змаглі зрабіць лацінскую паэму «Песні пра зубра» як бы сваім помнікам. Ну, ён пэўным сэнсе, можна сказать, нават радавался. Так што я пра што хочу вам сказаць? Не варта заўжды толькі скардзіцца на жыццё. У нас ёсць некалькі фенаменальных прыкладаў вельмі ўдалых культурных ходаў. Ну і добра, абяцаю, уже апошняя як бы моя фраза на сёння. Вот чым мне гэта гісторыя павучальна з гэтым фільмам? Вот паглядзіце, як тут все сышлося. І вобраз Каліноўскага, а это савецкі канон. Разумееце? Сёння мы жывем тым вобразам Каліноўскага, які быў сфармаваны ў 1920-х годах беларускімі камуністамі. Разумееце? І вельмі цікава, як сёння людзі, якія апелююць да савецкай спадчыны, адспрэчваюць Каліноўскага і тым самым адкідаючы савецкі багаж. Так? Я думаю, што нам урэшце рэшт трэба паразумецца з уласнай гісторыяй. Разумееце? Вот бачыць гэтыя слаі, гэтыя розныя камені ў нашым падмурку. Мы выбудоўваем ідэальны вобраз Великого княства Літоўскага. Можа быць, так, по секрету паміж намі, это было не такое ідэальнае. не такая ідэальная супольнасць. Ну, у тым сэнсе, што яна мела свае праблемы. Ну, хто іх не мае? Так? Мы маем савецкую гісторыю, якая сфармавала у вялікай ступені наш сучасны наратыў і канон тэм. І вот моя такая як бы меркаванне, моя гіпотэза, давайте так я скажу. Вот мы маем гэты камені, і калі мы з падмурка нашай спадчыны, а лепей сказаць, нашай культурнай свядомасці гістарычнай, вынем вот адзін з гэтых каменёў, ВКЛ альбо савецкі, ну, весь наш будынак можа абрынуцца. Так што вот які ёсць сэнс у маіх словах, што нам трэба паразумецца з уласнай гісторыяй. Дзякуй, сябры. Я ўжо так трохі перабраў свой планаваны час. Зараз слова будуць пытанні ці разважанні, калі ёсць, будзь ласка. Ну, зараз гэтая вуліца дзесьці каля лесвіцы, якая вядзе з царквы да метро, так? Ну, моя версія фенаменальна, што калі быў праект добраўпарадкавання гэтага схіла, нехта з абазнаных архітэктараў вырашыў ну, так прыблізна паказаць траекторыю Казмадзям'янаўскай. Ну, я якраз таксама чытала, што гэта і была такая ідэя, што вось тут нібыта была вуліца, і таму яно так, ну, такая. Зазначыць месца, Зазначыць, да, так. да, Ну, да. Вельмі так. Вы ж разумееце, все эти пагоркі, они все же были забудаваны. Не было таких пустыров. Вот самая великая площадь, вот ратушная, якая была ў этом Менску 16-17 стагоддзя, і яна практычна захавала свои параметры. А все остальное было забудавана. Ну, по этому плану как раз оно добре и видать. А покажите, вот, что здесь что? Ну, вось ратуша. А я, здаецца, уже и показывал, да? Ну, вось, а калі па ўсім будынкам прайсціся? Не, ну па ўсіх будынках так. А, добра, вот это доминиканы. Вот тут Палац Рэспублікі знаходзіцца, так? А вот тут ўжо ў 19 стагоддзі, калі Менск атрымаў такі імпульс буржуазнага развіцця, тут будаваўся такі люксусовы раён, ён называўся Новое место. То есть вот Новое место падыходзіла якраз до гэтай площади. Тут был палац Сапеги. Его еще ранее литературно называли домик Петра Первого. Но, ведаеце, каб захаваць домик, як толькі не назовут. Ну, там, хутчэй за все, ён там мог спыніцца пераначаваць. Но мне здаецца, для нас важней, что это был палац Сапегаў, дзе, ну, быццам бы спыняўся. Мимо якога праязджаў калісь. Да, Пётр Першы. Вось. Ведаеце, ён таксама перажыў вайну. Это будынак. Ён быў значна пашкодзены. Вот его уже грохнули у пасляваенны час, калі распланоўвалі гэту плошчу пад монумент Сталіна. Бо Сталін тут стаяў. Так, а гэта дамініканы, гэта фантастычны такі баракальны касцёл. І ён быў пашкоджаны, перажыў вайну, і нават пачалася яго рэстаўрацыя. Прыехал. Да, есть такая версия. Что, да, приехал, такой был академик Грабарь. Ён мастацтвазнавец и рэстаўратар. И вот его майстэрні Грабаря, это московские, яны нават паслалі спецыялістаў, якія пачалі займацца рэканструкцыяй Тамаша Аквінскага, этого касцёла, ну и в 49 году его разобрали. Вось. И есть такая версия, что просто тады рыхтаваліся спісы на кантрыбуцыю з павержанай Германіі, так? І вот трэба было паказаць, што вот наколькі разбураны горад і што трэба ўкладаць велізарныя сродкі ў рэканструкцыю. Это как бы такі, ну, как бы мадэльны прыклад. Да? То есть вот у нас есть один помнік, а он был, дарэчы, взят под ахову дзяржавы, да, вот что еще важно. І вось есть помнікі, паглядзіце, колькі нам трэба намагання, каб его аднавіць. А вот падлічыць, колькі тут ёсць, значит, вот столькі-то Нямеччына нам павінна заплатіць. Это скрыжаванне сённяшняй Інтэрнацыянальнай і Энгельса, так? А, ну, Прыблізна. Да, так. Ну вот это вот, это была францисканская Ленина, а это доминиканская. Вот он тут он, находится, доминиканский комплекс. Вот это базилианский комплекс, что я вам казал. Вот церковь Святого Духа. Мужчынскі базыльянскі кляштар, жаночы. А, тут, дарэчы, вот вельмі цікава, калі вы будете хадзіць, геніяльна нашы архітэктары, ну, павінны хоць нешта добрае рабіць. Ведаеце, калі фундаваўся гэты кляштар служкамі, там уж стаялі камяніцы. То есть кляштар сам пабудова 17 стагоддзя, але там былі камяніцы, які былі, высветляецца аб'яднаны комплекс этого кляштара. І вось вот это, вот этот будыначак, ну, лепей сказаць, частка будынка, якая літары Г так адхіляецца, так, кірвічнай. Там такую расчистили арку, ее ранее не было. Ну, смотрите, она была в старажытнасці, в 80-70-х годах она была закладена, ее расчистили. Так вось, гэта камяніца, якая засталася, яна показана, она расчищена. Это на сёння, сябры, гэта самы старажытны будынак Менска, мураваны, які захаваўся. Гэта позняя готыка. Ну, у нас, знаете, на наших правінцыях еўрапейскіх до нас все стылі пазней як бы затрымліваліся. У нас 16 стагоддзі еще затрымалась сталіц традыцыя готыкі, і вось якраз у такіх познегатычных рэнесансных рысах гэта каменіца пабудавана. І калі вот вы завтра будете блукаць і да яе падыдзеце, вы адразу пазнаеце, вы зразумееце. Другі старажытны будынак па старажытнасці захаваны, гэта якраз царква Петра і Павла, пачатак 17 стагоддзя, вот дзе было братство Петропавловское, это был один з важных інтэлектуальных асяродкаў, які канкураваў вот з этим уніяцкім асяродкам Святого Духа. Петропавловская, дарэчы, а дзе у нас тут Петра Павла? Вот, вот она, вот. Да, вот, вот, вот она, вот это не мир. А вот тут были боніфраты. Ну, Замчышча зразумела. Замчышча ўвогуле наша мае таксама трагічны лёс, бо его насыпали, знаете, оно, конечно, у 11 стагоддзі мела меншыя валы і параметры. У 16 стагоддзі, калі Менск стал воеводским цэнтрам, его насыпали, там былі каласальныя валы. Пасля вайны пачаліся раскопкі, там знайшлі вот этот падмурак царквы, пра якую все спрачаюцца спецыялісты, калі яна пабудавана. Ну, пасля, калі, ведаеце, калі толькі выйшла першая публікацыя Загарульскага і спачатку Тарасенкі, а потом Загарульскага пра гэту царкву, такая беларусістка Вера Рыч, брытанская, может быть, вы чулі, она перакладала з беларускай на ангельскую мову паэзію, яна знайшла аналаг плана гэтага царквы ў Бруберсею. Ну, это такая выспачка на поўначы Шатландіі. Ну, гэта не значыць, што з Шатландіі прыязджалі ў 11 стагоддзі майстры, будавалі гэтую царкву. Это просто раманская царква. То есть царква не ў візантыйскім стылі, а ў раманскім. Ну, добра, пару такіх просто рысаў. Значит, яна не з плінфы, она не з цэглы великапамернай, якую прынеслі нам візантыйскія майстры. Бо мы ж былі лесной цывілізацыяй, разумееце, мы цывілізацыя леса. Мы, наши продкі, значит, не толькі дзікія літоўцы сидели ў лесах. Наши продкі, да, Сафіі Полскай таксама не умелі будаваць мураваных будынкаў. І нас як бы Только писали книги. Не, ну трэба было хрысціянства спачатку прыняць. А, вось. А гэта пабудаваны не з цэглы, а з чесаных блокаў каменных. Так? А, плюс апсіда. Візантыйская традыцыя, ну, прынамсі таго часу, круглая такая апсіда, а там она гранёная. Ну, карацей кажучы, гэта царква ў раманскім стылі. А, чаму? Ну, ёсць і версія была Загарульская, і я нават раскапаў потым са Святаславам Акаянным, там, так званым з Турава. Карацей кажучы, у нас был перыяд, калі ў Тураве першым біскупам быў якраз каталіцкі біскуп, які прыехаў з жонкай князя Святаслава. То есть у нашай тэрыторыі былі сур'ёзныя сувязі з Польшчай яшчэ ў той час. І я якраз дапускаю, што гэту царкву будавалі польскія майстры ў раманскім стылі. Но дыскусія, ці дабудавалі на яе, ці не дабудавалі, бо потым уже знайшлі, можа, і не дабудавалі, бо это былі палякі, да. Як бы ім не далі дабудаваць, ўжо там узнікла пахаванне і ператварылі ў некропаль. Вось, вот тут, не, тут она якраз і знаходзілася. А, дарэчы, вот Траецкая плошча, плошча Парыжскай камуны, пра якую я распавядаў, якраз з якой, еще раз нагадаю, а, это, значит, у іншай тэчцы, еще раз нагадаю, з якой якраз і адбывалася фільмаванне сцэн пакарання Каліноўскага. Да, вось яна, так? То есть якраз камера накіравана, ну, давайте так, умоўна скажу, з боку опернага тэатра, наўмысна трэба было паказаць баракальны горад. То есть, карацей кажучы, перед вами Вільня, да? То есть ідэя, да? Вы зразумелі? Дзе, трэба, дзе можна было зняць пакаранне Каліноўскага? У Вільні, у баракальным горадзе. Вось Менск якраз оказался вельмі прыдатнай, той Менск, да? 20-х гадоў, даваенны Менск оказался вельмі прыдатнай натурай. Прычым все было на месцы, вы разумееце. Это ж был НЭП, значит, былі крамкі, ты ж самыя гебраі былі ў тых жа крамках, па якіх, памятаеце, яны замыкаюць гэтыя свае крамкі, свае вулкі, па якіх везлі Каліноўскага. Ну, шляхты як бы не было, ну, шляхту можна было апрануць. І вот там, дарэчы, вот это, памятаеце, эта сцена, калі стаіць шляхціч з дагой файкай, і везут Каліноўскага, і он так грэліва як бы адварочваецца, да? Ну, типа от селянского правадыра. І я нават таксама знайшоў гэты дом. Это 1921. Там, дзе побач сёння з саборам фонтанчик разбіты. Вот это так званы малы гасціны двор. Мы маем вялікі гасціны двор за, а там стаяў малы гасціны двор. І он, ведаеце, ён был таксама скрыўленую меў геаметрыю знешнюю, і там быў фантастычная такая вот тэраса, на якой якраз і стаяў гэты шляхцюк. Так что этот фильм оказался цудоўнай ілюстрацыяй да архітэктуры, да гісторыі архітэктуры нашего города. Ці ёсць яшчэ пытанні? Скажыце, калі ласка, а што з рэшткамі, якія знайшлі, калі метро Нямігу будавалі? Іх будуць раскансервоўваць, будуць вывучаць ці не? Рэшткі якія, удакладніце? А там знайшлі рэшткі старога пасялення. Не, ну сэнсе Менска знайшлі 11-12 стагоддзя. І там знайшлі падмуркі камяніц 16 стагоддзя. Вот той мясны рынок, пра які я вам распавядаў, якраз быў, а ён быў вот па Нямізе ў бок Свіслачы, так, ішоў. Ну, былі фантастычныя планы. Я капал там студэнтам. Разумееце, я еще, я гэта памятаю, была экспедыцыя Штыхова, якраз у гэты перыяд. Там раскупалі брукаваную плошчу, на якой знайшлі падмуркі мураваных пабудоў. Былі вельмі прыгожыя планы па музеіфікацыі. Метрабуд абяцаў: ну вот вы нам, раз вы нам дазволілі, столькі тут типа скандалаў было, ну, мы пабудуем вам сучасную станцыю, а это мы музеіфікуем. І вот этот калідор, туннель, па якому вы ідзеце ў станцыі Нямігі, ён як бы, чаму вот эти арачкі зроблены? Яны як бы, то есть такая была ідэя, яна як бы сімвалічна паказваць, што гэта следы тых мураванак, які вот так вот у землі, і планавалася музеіфікаваць, тут паказаць і драўляныя канструкцыі вежы 11 стагоддзя, і гэта вот забудову, прынамсі, мураваную 16 стагоддзя. У выніку бездарна пабудавана, цалкам парушаны гідралагічны рэжым, і сённяшнія метрапалітэн не ў стане даць рады з тымі падземнымі водамі, якія затапліваюць, ну, сцікаюць па сценах станцыі. Ну, вы самі, вот вы будете сёння праезжаць па станцыі Няміга, паглядзіце, она вся заплывае. З элементарнымі парушэннямі гідралагічных інжынерных норм пабудавана эта станцыя. Его там не трэба было і будаваць. І ведаеце, некалі Мальдзіс, Адам Мальдзіс разрадился злым артыкулам, когда здарылася трагедия на Немизе. Может быть, спекулятивно он это написал. Может быть, и не все его зразумеют. Но я ведаю, про что он писал, я был солидарны з ім. И он сказал, что вот и он так само в этой трагедии виноват часткова. Потому что мы не пошли до конца. Мы не настояли над тым, каб станцию не будавалі там. Разумееце, она была там не патрэбна. Просто спачатку запланавалі станцию, а потым пад ее уже все эти наши гениальные горадабудаўнікі планавалі эти гандлёвы цэнтр. Дом на Немизе там узнікаў. Разумееце. Ну, падмуркі мураваныя на месцы. В принципе, вот эта часть, якая была скрыта, засталіся. А з драўлянымі канструкцыямі складана, таму што, вы разумееце, дрэва добра ляжыць у двух сітуацыях. Або цалкам суха, дзе-нибудь у Егіпце, альбо зусім мокра, як і было на Нямізе. Але калі археолагі ускрылі этой драўлянай канструкцыі, кісларод атрымаў доступ да гэтай канструкцыі, пачаліся імклівы працэсы раскладання, так што я не ведаю, што там уже можна раскопваць і музеіфікаваць з дрэва. Але мураваныя канструкцыі і Брукаваная плошча ніжняга рынку Менска 16 стагоддзя, так, яна захавалася. Ну, может быть, калі-нибудь мы дойдзем до этого праекту. Ну, я не Здаецца, у ведаю. Астаповічы там такі прыгожы ёсць праект, таго, як гэта Рэновацыі і, рэновацыі, да, і гэтага парка, асяродка. ну, і праект. Ну, так, святое. Скажите, а каково ваше отношение вообще к весьма спорной фигуре Калиновского? Годится ли он на роль национального символа? И почему он оказался таким, так сказать, ну что ли, ну, пригодным для идеологии, самых различных идеологий, в частности для советской идеологии, которую увидела в нем революционера, пламенного революционера, и для Поздняка, который увидел в нем борца с Российской империей, и для очень многих, так сказать, других идеологий, которые, так сказать, пытались навязать белорусской культуре. Не трогайте нашу святыню. Пазняк тут ні пры чым. Я вам сёння распавядаў пра 20-е гады. Ігнатовіч, прэзідэнт Акадэміі навук. О, Ігнатоўскі, даруйце, пра гэта піша. Так. Міровіч піша п'есу. Дарэчы, дзе вот 22 год упершыню уведзена гэта, ну, форма Кастусь Каліноўскі у масавы ўжытак. Разумееце? Так што беларускі савецкі наратыў якраз сфармаваў у 20-х героях, а вот гэту постаць Кастусь Каліноўскі як аднаго з нацыянальных герояў, то есть як аднаго з прадстаўнікоў нацыянального пантэону. Ну, І он захоўваецца до 20-х гадоў. Это же тоже миф. Теперь, ну, разумееце, вот конкретно по Калиновскому, я таксама не гатовы адкінуць всю савецкую спадчыну, у тым сэнсе, што савецкая, як бы, гістарыяграфія сфармулявала такую вельмі добрую тэзу, ну, тэрмін вынайшла — рэвалюцыйны дэмакрат. Так? І я думаю, што ее не варта адкідаць. Яна якраз да Каліноўскага падыходзіць. То есть мы бачым чалавека шляхецкай сям'і. Ну, он не был зусім бедным, потому что его там бацька арендаваў ткацкую фабрыку, ну, не был і багатым. Ён был вельмі цесна звязаны з расійскімі рэвалюцыйнымі асяродкамі. Так, свой маскоўскі і петербургскі перыяд. Ён был как раз блізкі да тых, хто чытаў Герцена. Герцена сёння ў Расіі зноў ненавідзяць як брытанскага агента, ну, колокол якого фінансавала англосаксы. Теперь вот так это называется. Ён быў блізкі да вот гэтых, ну, давайте скажем, радыкальных рэвалюцыйных колаў Расійскай імперыі. Але ён для сябе сфармаваў вельмі шырокую сацыяльную праграму. Так? Ведаеце, нам не пашэнціла в плане сялянства, в тым сэнсе, што Наполеон паспел адмяніць прыгон у Польшчы. В Варшавскім герцогстве, так это называлось. Тут ён еще не ведал, як до конца ему з літоўскай шляхтай, тут з ліцінскай шляхтай разбираться, трэба ж на Москву ісці, і он не паспел нас адменіць прыгон. Так што для нас сялянская праблема, як вузлавая, як карэнная, она існавала ўвесь час, всю першую палову і амаль сярэдзіну 19 стагоддзя. І Каліноўскі вот якраз на гэтым фоне ёсць чалавекам, які вылучае вельмі шырокую сацыяльную праграму і пераадольвае псіхалагічны падзел паміж шляхту і сялянствам. Это вельмі моцны его был ход і вельмі моцны крок. Ён знаходзіўся ў вельмі кепскіх адносінах з партыяй белых. Ну, гэта тэрміналогія, дарэчы, не 17 года, гэта тэрміналогія 19 стагоддзя, якія лічылі неабходным захаваць, ну, што белыя лічылі неабходным захаваць статус-кво в плане аграрнай палітыкі і шукаць паразумення з расійскай цэнтральнай уладай. Спадзяючыся на ціск заходніх дзяржаў, вялікіх заходніх дзяржаў на Расію. А якраз чырвоныя выступалі за больш актыўныя дзеянні і радыкальную аграрную праграму. Вось. Потым, калі Каліноўскі апынаецца ў памежнай сітуацыі, нам называют его теперь поляком. Ну, в принципе, знаете, шляхта, польскомовная шляхта, да, можно вылучить. У памежнай ситуации перед смертью Ён піша лісты з-пад шыбеніцы. У перыяд, калі яшчэ няма як бы канона беларускай літаратурнай нормы. Так? То есть гэта вот людзі, ну, а яны чуюць, як размаўляюць, а, разумееце, а, ведаеце, беларуская літаратурная мова, яна, этот хам прадукт Літвы. Это менско-віленскія гаворкі. Паношта сёння называют заходнімі. То есть это вот той гістарычнай Літвы, да? Яны як паходзяць. То есть яны вельмі блізкі, як паказваюць лінгвісты, на ўзроўні 19 стагоддзя сённяшняй літаратурнай нормы. То есть вот яны прымаюць мову наваколле, і ў памежнай сітуацыі перад смерцю ён піша тэкст па-беларуску. Ну хто ён тады? Наш национальный символ. А пытанне? А остальные гуляйте. То есть ён стаіць ля вытока. Вот, может быть, окей, с вышыні сённяшняй каласінай сітуацыі, калі у вас лежит пашпарт сіненькі, так, і там у вас, вы ў палітычным сэнсе грамадзянін Беларусі, так? То есть вас успрымаюць, там, вы паедете ў Россию, вы будете як беларус, там, да, у гэтым палітычным сэнсе. А у Калиновского не было такого документа. И, то есть это все только возникало, разумееце? У гэтым сэнсе я канструктивіст. Есть прымардыялісты, якія сцвярджаюць, што нацыі, этнасы развіваюцца бесперапынна на працягу сваёй всей этнічнай гісторыі. А канструктивісты ведаюць, што все мадэрныя нацыі, асабліва ў нашым рэгіёне, і літоўская мадэрная нацыя сучасная, і украінская, там з П'емонта украінская, са Львова, пад Аўстрыя, пад аўстрыякамі, дзе больш ліберальнае права, мы маглі школьніцтва і кніжкі выпускаць. У нас не было нават такого П'емонта. У літоўцаў было, не была Прусія, дзе прускі лютэранскі ўлады таксама падтрымлівалі кнігадрук па-літоўску, таму што кожны селянін, а это пратэстанцкая канцэпцыя, што не павінен быць пасярэднік паміж чалавекам і Богом. То есть кожны чалавек павінен чытаць Біблію, так? Там яны заўжды лютеране за нацыянальную мову выступаюць. У нас не было такой выспачкі. Разумееце, у нас былі найгоршыя. І вот гэтыя людзі, які стаялі ля вытокаў беларускага нацыянальнага праекта, то есть фармавалі тыя пастулаты, тыя рэчы, тыя законы, тыя каноны, ну, культурныя законы, якія мы надалей выкарыстоўваем. Ну так, я думаю, мы да них таксама можам паставіць рахунак сумлення і выказаць нейкія прэтэнзіі. Но мы маем, што маем. І з радавода беларускай нацыянальнай ідэі Каліноўскага не выкрэсліць. Вот, як бы, вот я не ведаю, ці задаволены, вот я так вельмі доўга адказваў на ваше пытанне, потому что ну, шматслойны адказ таксама, да. Добра, там яшчэ было пытанне, і потым Олег. Вот запытацца, якраз на эту працяг, вот, что вот на беларускую мову «Мужицкую правду» или «Из-под шибеницы», это вот шчырыя пачуцці за нацыянальнасць узнікалі, ці это імкненне спадабацца сялянству? Не, ну, «Мужицкая правда», безумоўна, это палітычны праект. Безумоўна. Они, дарэчы, выпускалі, ну, не все ведаюць, ну, і па-польску выпускалі. Мацкевич, ну, Мицкевич. Мацкевич, вот чаму для літоўцаў это важно, гэта, ну, сейчас в сучасным сэнсе слова літоўца, чаму важна гэта паўстанне, хаця яны, дарэчы, у літоўскай гістарыяграфіі да апошняга часу был вельмі негатыўны вобраз этого паўстання, таму што, ну, шмат сіл паклалі. Это вот палякі там пачалі себе ў Варшаве, каб яны не пачалі, мы б захаваліся лепш. А Мацкевічус друкуе першыя такія публіцыстычныя тэксты па-літоўску, якраз у гэты перыяд. Так што «Мужицкая правда» ў гэтым сэнсе цалкам укладаецца у палітыку лідараў паўстанцаў знайсці больш шырокую сацыяльную базу для сваіх палітычных праектаў. Ну і адпаведна, яны павінны былі гэтым селянам нешта паабяцаць, правда? Так, ну, вы бачыце, для Каліноўскага і рэлігійны аспект, кажу, унія, да, была вельмі важная. Але я вяртаюся зноў да таго, што я вам сёння сказаў. Ну, для мяне все-таки вот этот феномен памежнай сітуацыі, экзістэнцыя такая. То есть перад смерцю он піша тэксты не па-польску, не па-расійску, ну, расійску он ведал бліскуча, потому что он вучыўся в універсітэце. Он піша вот на той мове. А чаму он піша? Ну там еще, там, ну, там были хлопоманы. Сярод этой вот шляхты нашей. Там баловались сейчас там тэксты, там, может, что-то, две фразы Мицкевич написал, Адам, быццам по-беларуску, ну, мы теперь будем его 100 год шукаць і будем так бы ганарыцца. Ну, па-літоўску, дарэчы, его не будзе фраз, а па-беларуску будзе, разумееце? А ён, а Каліноўскі піша такія цэлыя праграмныя тэксты, ну, па-беларуску і ў памежнай сітуацыі. Я думаю, гэта красамоўны факт, не? Хіба не? Может, потому наш флаг бел-червон-белый, что революционный экстремизм у нас захоўваецца таким вот либерализмом. Рэвалюцыйны экстрэмізм, ага, ну, я пытанне Чырвоны. не дачуў пытання. Флаг бел, Так. чырвона-белый. Так, Потому далей. что революционный экстремизм у нас где-то захоўваецца посередке. Пра белых і чырвоных распавядалі. Да, Белый, да. Чырвоны, вон. Знаете, сябры, тут, конечно, справа такая складаная. Ёсць такая з'ява. Добра, добра. Ну, я не ведаю, у нас еще 3 хвіліны. Добра, давайте дадим. Пазітывізм варшавскі. А гэта не філасофскі кірунак, а сацыяльна-палітычны. Вот адбыліся все паўстанні 30-го, там, 31, 63, стычнёвы, лістападовы. І у Варшаве царства польскае па расійскай тэрміналогіі альбо королевства польскае па польскай тэрміналогіі все суцішваецца, і пачынаюць выходзіць праграмныя тэксты. Што колькі мы можам сваю энергіі, намаганняў, сіл, рэсурсаў класці на барацьбу, мы павінны заняцца стваральнымі рэчамі. Польская інтэлігенцыя павярнулася тварам да польскай буржуазіі, якой былі там фабрыкі Лодзі велізарныя. Яны пачалі займацца бізнесам, стварэннем школак польскіх, газет, адукацыйных працэсаў. І пад пачатак 20 стагоддзя палякі у заборы расійскім, ну, бо там еще была вялікая частка за Аўстрыяй. Да пачатку 20 стагоддзя вот эта частка Польшы падышла з усёй інфраструктурай, інтэлектуальнай і бізнес-інфраструктурай. Разумееце, калі надарыўся 17 год, прыйшоў 18 год, палякам засталося толькі кукарды з ожылам бялым павесіць на свае галаўныя уборы. Разумееце, вось яны пасля гэтага паўстання прынялі праграму сацыяльную, якая мае ў літаратуры назву пазітывізм варшавскі. Ёсць, дарэчы, дыскусіі, ці існаваў пазітывізм літоўскі. Ну, літоўскі ў гістарычным сэнсе. Так? Такі Анджей Рамановскі, якісь прафесар з Кракова, які ўзначальвае ПСБ, польскі слоўнік біяграфічны, галоўны рэдактар. У него нават ёсць якраз кніжка, цэлая кніжка на гэту тэму. Ну вот як бы ён паказвае, што элементы былі, так, і вось дзейнасці нашых абшарнікаў часткова, там нават прыводзіць такі прыклады, як канцэрты Падарэцкага, які з Вільні прыязджае ў Менск. Элементы такой пазітывісцкай праграмы быццам бы і у нас былі, але, конечно, такого ўзроўня, маштабаў і прычым асэнсаванасці, як гэта адбылося ў Польшы, на Літве, ну, Літвон піша такіх катэгорыях гістарычных, гэта падобна, што не адбылося. Ну, это вот змліку паказвае вытокі рознага лёсу далейшага гэтай тэрыторыі, гэтых тэрыторый. Ну, такі мой адказ будзе, не ведаю, ці задаволены вы. Задаволены. Все, дзякую. Я думаю, што трэба падзякаваць сённяшнім. Добра.